Мяркуюць, што добрыя дзяўчаты любяць кепскіх хлопцаў. Бадай што так, але з адной абмоўкай. Кепскіх хлопцаў добрыя дзяўчаты любяць нядоўга. І трэба быць ідэальным мужчынам і ідэальным музыкам, каб паненкі захапляліся табой цягам 3 дзесяцігоддзяў. У рок-н-роле такіх ідэальных мужчын можна палічыць на пальцах адной рукі. І першы ў гэтым кароткім спісе рок-рамантыкаў наш сённяшні герой – Джон Бон Джові. Музыка, сем'янін, бацька. Гэта «Легенды Лайф». Вітаю! Джон Бон Джови – это человек американская мечта, человек гимн. Его, в принципе, все песни поют всем стадионам, любым залам, даже если исполняет не он. Если есть какое-то аудиальное воплощение признания в любви, то, наверное, это и есть вся музыка Джона Бон Джови. Для меня группа Бон Джови всегда была каким-то воплощением настоящего американского духа и американской свободы. Это классные ребята, которые записали и сыграли много классных, веселых песен. Легендарнейший музыкант, с именем которого связано много прекрасных песен и огромное количество вдохновения для рок-певцов всего мира. Ты слушаешь Бон Джови, тебе хочется сесть на мотоцикл и, наверное, куда-то помчать вдаль. Такая музыка для свободных душой людей. Так что все слушаем и наслаждаемся. Гісторыя гурту пачынаецца ў чэрвені 1982 у Нью-Джерсі. Джон запісаў сваю першую песню «Runaway» і пачаў націраць парогі гуказапісвальных кампаній. Вялікіх босаў песня не ўразіла, але спадабалася Чыбу Хобарту, дыджэю нью-йоркскай радыёстанцыі «The Apple». У іх была праграма кшталту «Шоу-талентаў». Хобарт угледзіў талент у Бон Джові, і, дзякуючы ратацыям, песня хутка стала хітом мясцовага значэння. Тут ужо ачомаліся і менеджеры гуказапісвальных кампаній. Джон падпісаў контракт з Mercury Records і сабраў музыкаў. Клавішніка Дэвіда Брайана, басіста Аліка Джона Сача і бубнача Тіка Торреса. Найважнейшая роля соло-гітарыста дасталася суседу Бон Джові Дэвіду Сабо. Але ён неўзабаве пакінуў праект дзеля ўласнага гурту Skid Row. На яго месца прыйшоў Рычы Самбора. Спачатку яны называліся Johnny Electric, але тут нехта прыгадаў гурт Ван Хален, названы прозвішчам фронтмена. І новая каманда стала называцца Бон Джові. А дэбютны альбом яны назвалі таксама Бон Джові. Альбом дасягнуў 43-га месца ў спісе 200 найлепшых альбомаў Billboard. Другі альбом 7800 градусаў па Фарэнгейце замацаваў за Бон Джові статус упэўненых сераднякоў. А вось трэці, Slippery When Wet, зрабіў з музыкаў пачаткоўцаў суперзорак. Кружэлка правяла 14 тыдняў на першым радку чарту Billboard. Рэкорд, які гурт не пабіў і дагэтуль. А песня «Living on a Prayer» стала класікай, якую па гэты дзень круцяць радыёстанцыі ва ўсім свеце. He's down on his luck, it's time. Oh.
Наступная праца Бон Джови, Нью-Джерси, 88-го года, так само стала номером один. Уже праз тыдзень после релизу яна узышла на первое место у списе Billboard. Для постсоветских обсягов каштовность Нью-Джерси еще и в том, что яна была выдаденная у СССР фирмой «Мелодия» и стала первой американской кружелкой, что официально вышла в Украине советов. А Бон Джови стали одним из первых американских гуртов, что выступили в Москве. Отбылося гэта у жніўні 89-го на стадионе Лужники на фестивале музыки и миру. У часе американской частки туру Джон вырвался у Лас-Вегас, каб ажаніцца с Доротеей Харли, якую кахаў яшчэ со школы. Яна падаравала яму 4 дзяцей і застаецца каханай жонкай да гэтага часу. Менавіта Доротеі будуць прысвечаныя найлепшыя рок-балады гурту Бон Джові. Напрыклад, класіка жанру «Bed of Roses», што выйшла ў 92-м на альбоме «Keep the Faith», што, на думку крытыкаў, стаў пачаткам эпохі адраджэння Бон Джові пасля найскладанейшага паўтарагадовага крызісу. They won't make of me when I'm dead. With that pine on the first, I walk up and kiss French the morning. When some marching band keeps its own beat in my head while we're talking about love, all the things that I long to believe about love and the truth. And weeding to me, and the truth is, maybe you're all that I need.
without you. While I miss her, she calls me to stand in her spotlight again. Tonight I won't be alone, but you don't let me know I'm not lonely. I've got nothing to prove in this year, but I died through the fear. У 1994-м Bon Jovi выпустили сборник хитов «Crossroad», в яким были две новые песни «Always» и «Sunday I'll be Saturday Night». Чекалося, что могутная проникненная баллада «Always» повторит успех «Bed of Roses». Она его не повторила, а пересягнула. Было продадено 3 миллиона копий синглу. И с большего дякуючи «Always», наступный альбом Bon Jovi «These Days» так само стал бестселлером. Следом за этой другой хвалей популярности Bon Jovi снова пережили серьезный кризис. Только под 99-й год музыки столили снова собраться и взяться за супольную працу. Этому альбому, який вышел у червня 2000-го и назывался «Crush», наканавано было вернуть Bon Jovi на вершиню сусветного поп-рок Олимпа. Дякуючи одной одиной композиции «It's My Life». И она, как и у свой час песня «Living on a Prayer», завоевала миллионы новых фанатов. Главным секретом оглушального успеха «It's My Life» стали ведома энергия и сенс, якія несла песня. Життё — это то, что отбывается тут и теперь. Это моё життё, и я хочу дыхать на полные груди. Покой, я живу. It's my life, and it's now or never. I'm gonna live forever.
Після «It's My Life» і альбому «Crush» поп-рок фрегат «Bon Jovi» знову опинувся на гребні хвалі. І протриматися треба було як мага долій. На календарі був 2001 год. Терористи атакували Нью-Йорк. Музики «Bon Jovi» були так узрушені подіями 11 вересня, що їх наступний альбом «Bounce» був цілком присвячений цій трагедії. Але присвячены, гэтак ведаеце, па-амерыканску. Bounce можна перакласці як зваротны удар. Bon Jovi такой назвай выразілі агульнае стаўленне амерыканцаў да таго, што адбылося. Яны не адчайваліся, а мабілізаваліся і рыхтаваліся даць адпор. Была, аднак, на гэтай кружэлцы рэч, якая выпадала з агульнага кантэксту. Называлася яна «Misunderstood», што можна перакласці як «Ты неправильно зразумела». Гэта іранічная гісторія пра здрадлівага хлопца, якога дзяўчына заспела на гарачым. І ён, каб выкруціцца, выдумляе фантастычную гісторію пра тое, як хапынуўся ў ложку з іншай. На песню знялі даволі патешнае відэа, дзякуючы якому кампазіцыя стала міжнародным хітом. Хаця да поспеху «It's My Life» ёй было вельмі далёка. Дарэчы, найбольшую папулярнасць «Misunderstood» была ў Бразіліі, дзе стала асноўнай тэмай адной з незлічоных мыльных опер. It in my mind, if I could turn back time, you'd still be mine. You cried, I died. I shouldn't shut my mouth and set it off. As the walls to put my tongue, shut it down. Only how could talk, see on the wall. I wasted time. Now think about it. That night, staying home to live with all my friends. You found the best in the yard again. You cried, I tried. You straight and true, but didn't lie. It's not so bad. Now think about it. I should drop on. Misunderstood.
Лявыя Бон Джові збіралі ўраджай узнагарод. У 2006 гурт улучылі ў брытанскую залу славы рок-н-ролу. Кампанію ім у гэты дзень склалі Джеймс Браун і Лед Зепелін. Можаце сабе ўявіць, што такое Лед Зепелін для англічан. І амерыканцы Бон Джові апынуліся з легендарнымі цепелінамі ў адным шэрагу. У тым самым годзе, пасля мегапаспяховай плыткі «Have a nice day», быў тур, што стаў трэцім па касавых зборах у свеце, заступіўшы толькі турам «Rolling Stones» і «Madonna». У 2013-м выйшаў альбом «What's About Us Now». Ён стаў трэцім дыскам запар, што пасля «Circle» і «Lost Highway» узначаліў амерыканскі чарт «Billboard». А гурту на той час мінуло ўжо 30 гадоў, але была ў гэтым гарцы мёду і свая кропля смуроду. Па выхадзе «What's About Now» гурт пакінуў нязменны Джонаў суаўтар, легендарны Рычы Самбора. Пакінуў назаўсёды ці не, пабачым. А пакуль плаванне флагмана амерыканскага поп-року працягваецца. Black or white.
Нягледзячы на статус і званні, нягледзячы на безліч энергічных хітоў, для нас, грамадзянаў 90-х, Джон Бон Джові назаўсёды застанецца аўтарам і выканаўцам найлепшых у свеце балад. Бо менавіта пад гэтыя балады разгараліся нашыя першыя пачуцці. А дзяўчаты, дзякуючы менавіта гэтым песням, пераконваліся, што ў рок-н-роле ёсць месца і для добрых хлопцаў. І адзін з іх – гэта Джон Бон Джові, просты, але неверагодна таленавіты музыка з Нью-Джерсі. Гэта былі «Легенды лайф». Бывайце! See his blood, it's nothing but some feeling like an old dog kicked up. It's been rain when you left me, now I'm drowning in a flood. See, I always be a fighter, but without you I give up. Now I can sing love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but maybe it's just me. Just memories on a different line. Side I'm made of love, side I'm made of cry, side I'm made of you, just to say goodbye. When you run around my fingers, through your hair, touch your lips, to hold you near. When you say your prayers, try to understand, I done made mistake, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he said the words you just needed to hear, I wish I would give up these words of mine to say it to you till the end of time. And I will love you, baby, always. And I'll be there forever. Just one more try, we get back up my own dreams and I don't like.